Морские маршруты счастья. Эгейское, Адриатычнае, дарослыя дзеці міжземнамор'я. Даўно самастойныя, вольныя. Эгейскае палошча берагі Грэцыі і Турцыі, і выспы яго прыгожыя. Адрыятычнае з большым размахам, ажно 6 краін у ягоным абшары: Італія, Харватыя, Албанія, Чарнагорыя, Славенія, Боснія і Герцагавіна. А мы былі на пляжах Харватыі, у гарадах старажытных Дуброўніку і Спліце, і на пляжах грэчаскага бела-блакітнага Сантарыні, дзе мора глыбокае, бераг стромкі, а галька дымкава-чорная, гарная, горная. І на пляжах Італіі мы таксама былі. Мы шчаслівыя, мы ўдзячныя лёсу, бо шляхі нашы сёлета не абмінулі міжземнамор'я.